Аўторак 14 лістапада. У эфіры Белсату кароткі выпуск навінаў. У студыі для вас працуе Александр Баразенко. Вітаю. Лукашенко распачаў змаганне з інтэрнэт-агрэгатарамі пасажырскіх зносінаў. На сённяшняй нарадзе ён запатрабаваў ад інтэрнэт-агрэгатараў перавозак перанесці свае інфармацыйныя базы ў Беларусь. Маўляў, гэта дапаможа запэўніць бяспеку пасажыраў. Лукашенко загадаў прыбраць усе замежныя фірмы з рынку да новага года. Варта зазначыць, што на нарадзе, прысвечанай пасажырскім зносінам, у найлепшых лукашэнкаўскіх традыцыях прысутнічалі не толькі прадстаўнікі транспартавай галіны, але і кіраўніцтва МУС і КДБ. Алексей Талай збіраецца паставіць вываз украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў на паток і стварыць для гэтага так званы рэабілітацыйны цэнтр для дзяцей Донбасу. Арганізатар нелегальнага вывазу дзяцей распавёў, што для стварэння цэнтру ананімныя дарыльнікі перадалі яму маёнтак князёў роду Раманавых у вёсцы Старабарысаў. На думку Талая, фінансаваць праект будуць улады расійскіх рэгіёнаў. Рэалізаваць праект ён збіраецца цягам некалькіх гадоў. Нагадаю, за нелегальны вываз украінскіх дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў сёлета ў сакавіку Міжнародны крымінальны суд выдаў ордэр на арышт расійскага прэзідэнта Владзіміра Пуціна і ўпаўнаважанай у правах дзяцей Марыі Львовай-Бяловай. Аналагічнага рашэння ў дачыненні Александра Лукашэнкі і прадстаўнікоў ягонага рэжыму дабіваюцца і беларускія дэмакратычныя сілы. Кіраўнік Арменіі адмовіў Лукашэнку. У тэлефоннай размове, якая адбылася з ініцыятывы беларускага боку, Нікол Пашынян заявіў Лукашэнку, што не возьме ўдзелу ў паседжанні Рады АДКБ, якое пройдзе ў Менску 23 лістапада. Пра гэта паведамляе прэсавая служба армянскага прэм'ера. Пашынян паслядоўна крытыкуе АДКБ за пасіўнасць у армянска-азербайджанскім канфлікце, а ў кастрычніку лідар Арменіі адмовіўся ад удзелу ў самітах СНД і ЕАС у Бішкеку. У Беларусі змяняецца парадак выпісвання рэцэптаў на лекі. Згодна з пастановаю Міністэрства аховы здароўя, цяпер выпісваць традыцыйныя і ствараць электронныя рэцэпты змогуць медычныя працаўнікі з сярэдняй спецыяльнай адукацыяй, якія праводзяць самастойны прыём. Выключэннем стануць ільготныя рэцэпты і рэцэпты на наркатычныя і псіхатропныя рэчывы. Уводзяцца дадатковыя падрабаванні да афармлення рэцэптаў і інфармацыі на іх. Два цяжкавіка сутыкнуліся ў Шклоўскім раёне. Адзін з кіроўцаў загінуў. Учора вечарам каля вёскі Новыя Чамаданы 35-гадовы кіроўца аўтапоезду з цягачом «Вольва» выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з іншым цяжкавіком «Івэка». Пасля ўдару абодва цяжкавікі вылецелі ў кювет, дзе «Івэка» перакуліўся. Яго 21-гадовы кіроўца загінуў на месцы. Кіроўца «Вольва» шпіталізаваны з траўмамі. Начная ракетная атака расейцаў па Херсоне. Паводле інфармацыі мясцовых паблікаў, у горадзе зафіксаванае траплянне балістычнай ракеты «Іскандэр-М». Выбухі раздаваліся і ў Хмельніцкай вобласці. Там па выпушчаных расейцамі шахедах працавала сістэма СПА. Атаку зазнаў чыгуначны вузел Стараканстантынаў, размешчаны на поўнач ад Хмельніцкага. Напярэдадні 13 лістапада Расія інтэнсіўна абстрэльвала Херсонскую вобласць. Паводле паведамленняў мясцовых уладаў загінулі 3 асобы і яшчэ як мінімум 14 атрымалі раненні. Сярод пацярпелых 2-месячная немаўля. Цяпер дзіця ў больніцы з раненнем галавы сярэдняй ступені цяжкасці. За жыццё маці змагаюцца лекары, а дзядулю выратаваць не ўдалося. У зону паражэння трапіў таксама двор адной з больніцаў гораду. Хамас больш не кантралюе сектару Газа. Пра гэта заявіў міністр абароны Ізраілю Йоав Галянт. Паводле яго, тэрарысты ўцякаюць на поўдзень анклаву, а маёмасць з іхніх базаў раскрадае мясцовае насельніцтва. Напярэдадні ізраільскія медыа апублікавалі фатаграфію вайскоўцаў Цагалю ў палестынскай заканадаўчай радзе ў Газе, якая была пад кантролем Хамасу пасля 2007 года, калі групоўка атрымала ўладу ў сектары. На здымку вайскоўцы пазіруюць са сцягам Ізраілю. Акрамя таго, у апошнія дні Ізраіль пачаў праводзіць больш актыўныя аперацыі ў тунэлях Хамасу. Пра гэта паведамляе ізраільская газета «Гааэрэц». Ізраільскі міністр абароны заявіў, што ў тэрарыстаў у тунэлях два варыянты. Альбо яны будуць знішчаныя, альбо павінны здацца без якіх-небудзь папярэдніх умоваў. У Цагалі таксама прадэманстравалі відэа аднаго з уваходаў у тунэль, які базаваўся ў дзіцячым шпіталі Рантысі. Баевікі Хамасу, прыкрываючыся медычнай установай, трымалі там ізраільскіх закладнікаў. На аукцыёне Сотбіс у Нью-Йорку прадалі знакамітую карціну Марка Шагала «Над горадам».
Палатно 1924 года, на якім аўтар намаляваў сябе з каханай Бэлай над Віцебскам, раней захоўвалася ў прыватнай калекцыі ў Японіі. На аўкцыёне на карціну прэтэндавалі два неназваныя пакупнікі. Яны доўга праз тэлефон пра сваіх прадстаўнікоў перабівалі стаўкі адзін аднаго, пакуль у выніку шэдэўр не быў прададзены за 13,3 мільёна долараў. А з улікам дадатковых плацяжоў кошт перавысіў 15 мільёнаў 600 тысячаў долараў. І гэта ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Заклікаю, калі для вас гэта бяспечна, ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам, каб ён патрапіў да як мага большай колькасці гледачоў. Поўная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, у вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.